Поехали. Что, все спочатку? День добрый. У эфіры «Радыё Свабода», з вами Галина Бакунчык. Мы распачынаем прамую трансляцыю ад будаўнічай пляцоўкі побач з урочышчам Курапаты, дзе ўжо 8-й дзень трывае вахта абароны курапатаў ад будаўніцтва. Тут зараз знаходзіцца некалькі дзесяткаў чалавек, якія праз усю ноч знаходзіліся тут у намётавым мястэчку, якія баранілі гэтае месца і не давалі, пільнавалі ўсе выходныя дні, каб тут не вяліся будаўнічыя працы. Учора з вечара актывісты гэтага мястэчка, абаронцы, абвесцілі всеагульны збор на 8 гадзіну раніцы, каб не дазволіць распачацца, аднавіцца будаўнічым працам у выпадку, калі такія спробы будуць з боку будаўнікоў. Вот мы можем зараз побачыць, што тут выстаўлена металічная агароджа, якая перагароджвае дарогу, пад'ездную дарогу да гэтай будоўлі. І а 8-й раніцы, яшчэ не было 8-й раніцы, як тут уже сабраліся вельмі многія журналісты, грамадскія актывісты, палітычныя лідары. Ну, да прыкладу, Павел Севярынец, Зміцер Дашкевіч. І яны ад 8-й раніцы вялі перамовы з мясцовым кіраўніцтвам будаўнікоў, скажем так, прарабам, брыгадзірам і Павел Севярынец, Зміцер Дашкевіч сказалі пра тое, што нібыта будаўнікі абвесцілі, пагадзіліся не распачынаць сёння працы. Але больш дакладна мы зараз падыдзем і паразмаўляем з самімі лідарамі, самімі людзьмі, якія вялі гэтыя перамовы, каб яны больш дакладна распавялі, як што тут адбывалася. Добрый день, Павел. Ведаю, что вы перамаўляліся з тут прадстаўнікамі будаўнікоў. Так, пра што была гаворка, якія дамоўленасці? Гаворка была такая, что прораб разом со своими будаўнікамі адмовіліся працаваць, цытую, у такіх умовах. Калі людзі кідаюцца пад тэхніку, пад колы, калі перашкаджаюць будоўлі, таму ён адмовіўся працаваць і сказаў свайму кіраўніцтву, хай там наверсе прымаюць рашэнні. Гэта стан на сёння. Што будзе заўтра? Заўтра мы прыйдзем сюды і відавочна, што працоўныя пасунуцца сюды. Таму, канешне, мы ў першую чаргу запрашаем людзей заўтра да 8 раніцы сюды ў Курапаты, каб не дапусціць этой будоўлі. Адначасова прымаем меры для таго, каб эту будоўлю спыніць цалкам. Сёння будзе нарада ў Першамайскім райвыканкаме на гэты конт, у сераду прыём у Шораца, і мы пастараемся, ну, скажам, спыніць эту будоўлю ўвогуле, каб нават не ўзнікала пытання ў працаўнікоў працаваць, не працаваць. Павел, на вашу думку, гэта ініцыятыва якая? Саміх будаўнікоў, ці гэта была ініцыятыва зверху, і ім весці такія перамовы з вами? Не, думаю, гэта ініцыятыва знізу ад саміх будаўнікоў, яны бачаць, што працаваць тут сапраўды нереальна, таму што калі тут больш 30 чалавек, больш, чым саміх рабочых, то зразумела, працаваць там нават за вялікія грошы немагчыма. Немагчыма зрабіць проста фізічна нічога. Таму я думаю, што зараз усе ў чаканні, сітуацыя завісла, і ў які бок яна зрушыцца, это залежыць і ад экспертаў зараз, і ад грамадскасці, ад грамадскай падтрымкі, і ад колькасці людзей, якія тут. Сёння збіраюцца палітычныя актывісты падходзіць туда, вот, на месца перамоў з адміністрацыяй раёна? Сёння о 13-й гадзіне на Чарнышэўскага будзе камітэт абароны Курапатаў. Там будуць і тыя, хто працаваў уже над зваротамі, і новыя людзі. Да нас там далучаюцца актывісты з розных плыняў, розных арганізацыяў. І пасля мы разам ідзем да Першамайскай райвыканкама. Дзякуй вялікі, дзякую. Тут літаральна колькі ў кроках ад нас знаходзіцца таксама Зміцер Дашкевіч. Хацелася б яшчэ паразмаўляць з ім адносна сённяшняга дня. Так, на гэтую секунду вот такая ситуация. Як будут себя поводить активисты, як будут поводить себя оборонцы местечка. Мы зараз паспрабуем про гэта поговорить со самим Змітром. Ну, а пакуль что Зміцер
таксама зараз дае інтэрв'ю, таму што тут шмат журналістаў і натуральна ўсіх непакоіць эта сітуацыя. Людзі хочуць ведаць, як будзе яна развівацца. Таму Зміцер Дашкевіч зараз таксама расказвае іншым журналістам про гэтыя перамовы. Ну, а мы бачым намётавае мястэчка, дзе вот такія мамы з немаўлятамі нават прыйшлі падтрымаць абаронцаў. Людзі разліваюць там далей гарбату гарачую, саграваюцца тыя, хто тут цягам ночы былі. Бачым, што тут ёсць некалькі намётаў, такія цыраты ад дажджу, хавацца ад дажджу. Бачу актывіста, якога тут сустрэла ў першы дзень. Дзень добры. Мы з вами спатыкаліся тут яшчэ ў мінулы панядзелак, як толькі з першага дня. Только одну ночь пропустил. А так усе ночы знаходзіліся. Так. Скажите, калі ласка, па-першае, назовіцеся. Артем Левченко. Артём, што вы перажывалі ўсе гэтыя ночы? Як гэтыя ночы праходзілі? Як яны адбываліся? Як браніліся ад холаду, голаду, ад хваробаў, ад нападаў? Так, ну, голоду докладно не было. Першие ночи были вельми холодные. Ну, когда стоял только один намет, и мы были только в своем отдельне. Мы, может, не думали, что, ну, настолько затягнется. Але... Ну, было холодно только первая ночь, а далее уже бочка з'явилась, и как-то грелись. Ну, тут амаль не спали, конечно. Амаль не спали, стомленные крыху, но бадзёримся. Настрой позитивный. Колькі чалавек вот гэтыя ночыла тут? Вот, скажем, нават эту апошнюю ноч, колькі это чалавек знаходзілася? Ну, каля 2 десяткаў. Спачатку, конечно, першая ноч у нас 4, 5, 6 чалавек, а потым пасля нападу ось стаялі под 30, 28, 20 чалавек уже апошняя ноч. Людзі падцягваюцца, падтрымліваюць салідарнасць. Якія вашыя пачуцці ад першых дзён і зараз? Ці вы чуеце большую моц? Ці вы чуеце спадзяванні на тое, што можна нешта вырашыць? Ці наадварот, вам падаецца, што гэта сітуацыя больш цяжэйшая становіцца? Што вы перажываеце? Ну, конечно, зараз настрой полепшыўся, таму што нават начальник будоўлі заявляе, што не можа працаваць у такіх умовах, і людзі падцягваюцца. Гэта, ну, значна лепш, конечно, калі тут стаіць 4 чалавек і церпіць напады там 30, і калі тут стаіць 20 чалавек, это, конечно, іншая справа. Зусім весялей і спакайней крыху. Спадзяванні ёсць? Ну, спадзяюся, што прыпыняць будоўлю, конечно. Дзякуй вялікі, дзякуй. Ну, тым часам бачым, што Зміцер Дашкевіч зараз мае секунду. Паразмаўляем зараз з ім адносна таго, якія планы ёсць у лідараў, якія могуць... Зміцер, колькі словаў «Дзень добры». Добрый день. Про сённяшні дзень. Павел Савярынец толькі што нам расказаў пра планы, скажем, перамоваў, там з уладамі і так далей. Але само намётавае мястэчка, вот якім яно стане будзе цягам дня знаходзіцца? Ці актывісты будуць па-ранейшаму тут заставацца? Заўтрашні дзень. Что тут будет отбываться? Активисты будут заставаться тут, хотя основные силы мы закликаем присесть 14 гадзіне до администрации Першамайского района, каб на их здзейсніць психологичный тиск при принятии этого решения, тем больше там будет разглядаться питание не только гэтага кавалку глебы, але и там инвестиционный проект, кажут, на 5 участков, и он будет весь разглядаться. А мы застаемся тут и запрашаем завтра о 8 раніцы таксама прыходзіць патрыётаў, потому что кіраўніком будоўлі было заявлено, что до начальства звярнуўся с тым, что не можа працаваць, люди кідаюцца по тэхніку, не выводзіць рабочих. И гэта таким чынам нізы саспелі, это нізавое рашэнне. А завтра, кажам, мажліва будзе іншая ситуация. Таму мы і заўтра будзем заклікаць эту сітуацыю пракантраляваць. Мы вельмі рады, што больш за 50 чалавек сёння з раніцы прыйшло. І нават, каб яны, я думаю, пачалі сёння будоўлю, гэта ў іх не атрымалася. Скажите, пожалуйста, Зміцер, но про дальнейшие планы говорить пакуль не выпадае, правильно? Мы чакаем рашэння па спыненню этой будоўлі, альбо таго, як яны пачнуць разбіраць гэты плот. Но адступацца не збіраюцца. Я так разумею, да некага пэўнага відочнага рашэння і дзеянняў, да? То есть лагер это будзе трываць да той пары, пакуль, як вы кажаце, тут не будуць спыненыя цалкам, да? То есть лагер не збіраецца там. Так, да, мы тут застаемся, пакуль не будзе нейкай пэўнасці па гэтай будоўлі.
Ці силы есть? Вот ці адчуваеце вы хопіце людзей з запалу, сілаў быць тут і ночі, ці дневаць і так далее? Ну, я дякую Богу, что это ситуация, что у нас атрымалася вывести на такі агульнанацыянальны ўзровень абмеркавання. Ёсць шмат пазітыўных сігналаў і зварот Кандрусевіча, і там інфармацыя у Белце, Саўбелі і гэтак далей. Вельмі, я ўсцешаны асабіста, што больш за 50 чалавек сёння выйшла бараніць будоўлю. Ну і абсалютна перакананы, што ў іх у рэжыма без некалькіх там аўтазакаў і тут атрадаў АМАПу не атрымалася б эту будоўлю аднавіць. А рэжым пакуль што не гатовы. Мы тут цягам тыдня не бачылі ніводнага амапаўца. Все, что вот нас тут раштурхоўвалі, рвалі адзежу, это былі самі будаўнікі. А будаўнікі супраць такой колькасці людзей зрабіць нічога не маглі б. І таму бачна, што ситуация переломилась и психологично, и физично. І мы маем мажлівасць эту будоўлю спыніць, нават калі яны вырашаць працягваць. Дміцер, што это азначае, на вашу думку? Тое, што вы кажаце, не было амапаўцаў. Звычайна тут вырашаецца проста, вядома, як, так? Гэта што, мяняецца рэжым, мяняецца яго стаўленне да, можа быць, апазіцыйных нейкіх сілаў, ініцыятываў? Ці гэта бой з чаго-то? Што за гэтым стаіць, як вам падаецца? Ці сапраўды, як кажуць, лаяльна становіцца той жа рэжым, і ён мяняецца ў лепшы бок і так далей? Что вы про это думаете? Ну, я ніколі не был прыхільнікам меркавання, што рэжым в нейкі лепшы бок мяняецца, і ён робіць тое, што яму выгадна кан'юнктурна, тое, што яму выгадна тут і цяпер. Ну і калі Бог такім чынам стварыў знешнепалітычную сітуацыю, унутранапалітычную, што рэжым вымушаны пад яе пастройвацца, дзякуй Богу, што ён здзейсніл гэты цуд. Таму што па-чалавечы гэта было нерэальна, калі нас тут 5 чалавек каталі ў брудзе, не было ніякіх мажлівасцяў па-чалавечу просто падысці. Нават, калі разабрацца, што такое 50 чалавек? Пару аўтазакаў, атрад АМАПа, все, нікога няма. То бок сілы, вельмі няроўныя. На вялікі жаль, не тысячи людзей прыйшлі. Хаця і гэта, ёсць вялікім дасягненнем. Я вельмі пазітыўна ацэньваю тое, што людзі згуртаваліся. Тое, што тут сёння ствараецца грамадзянская супольнасць, сталее нацыя. Як бы не было цяжка, я ўзгадываю, напрыклад, і тую ж абарону 2001 года. Часта вельмі абаронцам 16 гадоў таму есці не было чаго. Мы прасілі, ежы прынесіце. Мы цяпер бачым, это не можа паесці, это 100 чалавек можа прыйсці тут есці. Десяткі людзей прывозяць маёмасты, генератары, калонкі, намёты, все што заўгодна. Это грамадная грамадская салідарнасць, я думаю, тут нешта адбываецца значнае. Кое потым, мажліва, журналісты Радыё Свабоды ацэняць, напішуць кнігу. Дзякую вам вялікі, дзякую. Всего доброго. Тым часам бачым, што намётавае мястэчка сапраўды тут жыве, і тут адбываюцца прамовы. Мы ідзем у першамайскі райвыканкам, завулак Кузьмы Чорнага 5, дзе будзе вырашацца пытанне агулам забудовы вось гэтай тэрыторыі. Будзе разглядацца ўвесь інвестыцыйны пакет, не толькі гэтая кавалачку зямлі. Але такая інфармацыя ёсць, што павыдавалі зямлю на запраўкі, на кавярні ў раёне Курапатаў некалькі кавалкаў. Будзем глядзець, хто зможа таксама да 14 гадзінаў на завулак Кузьмы Чорнага 5, это каля 1000 дробязяў падысці. Заўтра ў 8 все, хто можа, мы збіраемся зноўку тут, таму што рашэнне прыпыніць будоўлю, но толькі на сёння. На заўтра сітуацыя незразумелая. Што вырашаць вярхі там, можа быць, што вырашыць Лукашенко, які прыехаў, мы не ведаем. Але мы павінны быць гатовыя тут стаяць заўтра з 8 ранку. Таксама заўтра, яшчэ раз кажу, 18:00 тут прэзентацыя кнігі 100 асобаў беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Героі кнігі ляжаць у Курапатах. Калі ласка, 18 гадзіне заўтра запрашаем сюды. І ў 10:00 у сераду прыём у Шораца, куды ідуць мясцовыя жыхары, і дзе мы паспрабуем кардынальным чынам это пытанне вырашыць. То бок не толькі з нізоў спыніць будоўлю, але і спыніць яе з гары. Добра. З тут прысутных, хто гатовы заўтра быць, каб нам разлічваць сілы? Хто гатовы заўтра быць тут з 8 ранку? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 16, 17, 19, 20, больш 20 чалавек. Добра, гаспадарства, яшчэ папрацуем, запрашаем. Хтосьці з мясцовых жыхароў тут ёсць, калі нас падгукніцеся з гаспадарства. Я мясцовы жыхар, першамайскі район. Дякую вялікі. Дякую, добра, тады мы
Вось таким чынам Павел Севярыніц абвесціў бліжэйшы план дзеянняў, а тым часам мы бачым, што тут з'явіўся Владзімір Некляеў, тут у Курапатах. Таму падыдзем зараз да яго, паразмаўляем з... Сапраўдны лідер беларускай нацыі. Ён аддае народу Швэдара і не забірае, як некаторыя. Господар Владимир, Радио Свобода, ласка, колькі словаў скажите, вот ваша оценка вот этой вогуля, ну, з'явы, я б сказала, тут нават не просто нейкая падзея. Я думаю, что отбывается довольно істотная рэч. У нечым нават малаверагодная і палягае на тым, што рэжым паступова пачынае здаваць пазіцыі. Мне у пачатку уяўлялася, што это нічым не скончыцца апроч гульні, але вось тое, што адбываецца ў Курапатах, сведчанне таго, што сітуацыя ўсё-таки в краіне мяняецца. Мяняецца яна не праз волю улады, не праз волю Лукашэнкі, які паводзіць сябе вот у сённяшняй сітуацыі даволі дзіўна, ашываецца там на лыжных трасах у Сочы ў той час, калі ў краіне адбываюцца даволі значныя падзеі, і відавочна, што яны не цалкам кантралююцца, як заўсёды ім. Гэта было відаць, скажем, на маршы туніяцаў у Мінску, калі менты былі разгубленыя. Вот яны стаялі, я бачу іх разгубленцы, яны не ведалі, што рабіць, у іх не было дакладнага рашэння найвышэйшай асобы ў дзяржаве. І вось у звязку з усім гэтым, пад ціскам эканомікі, пад ціскам адсутнасці фінансаў, трэба аддаваць пазыкі, крэдыты. Путін, відавочна, ўжо грошы не дасць, ён дэманстратыўна паехаў катацца на лыжах з Назарбаевым. Дарэчы, нейкія дзіўныя гульні, амаль што дзіцячыя, далі Бог. Ось. МВФ таксама не спяшаецца, таму што, ну, добра, выконваюцца там нейкія патрабаванні па ЖКХ, яшчэ нейкія эканамічна-фінансавыя патрабаванні, але Еўразвяз патрабуе і нейкіх палітычных зменаў у правах чалавека і гэтак далей. Так што ціск вось тут, які адбываецца на ўладу ў Курапатах, і ён абумоўлены вельмі шмат такімі прычынамі. У іншай сітуацыі, ну колькі тут ёсць, сотня чалавек, это нас бы зараз зачысцілі за, як без шума і пылі за 5 хвілін. Але наступствы, вось што страшна. Зрабі гэта, і якія будуць наступствы, это значыць, ну, рэакцыя непазбежная Еўропы, а з гэтага далей рэакцыя ўсіх гэтых фінансавых структур і палітычных у ЕС. Так што разам з сітуацыяй эканамічна-палітычнай людзі, калі збяруцца, то мы можам выйграць. А выйграўшы Курапаты, это як? Выйграўшы адзін сет, ты набіраеш моц і сіл, правда? І нават калі ты гуляеш трохі лепш, горш за тэнісіста Лукашэнку, можна ўжо з ім гуляцца. Дякую, Владимир Прокопьевич. Ну, вот вы узгадали марш недармаедаў у Менску, учора ў іншых гарадах былі. І ввогуле, вот, нават тут вот это яднанне. Ці это гаворыць пра нейкія змены ў самім грамадстве, пра нейкую грамадзянскую супольнасць фармавання, ці можна так казаць? Ну, калі вы можете згадаць, я думаю, вам не цяжка это згадаць, увесь час казалася, што беларусаў можа дастаць толькі пагаршэнне, відавочнае пагаршэнне эканамічнай сітуацыі. Ну, вось яно і апраўдалася. Трохі не вельмі ўдала сталася з гэтымі маршамі. Ну, найперш у Віцебску, скажем, мы разлічвалі на... Ну, там не вельмі арганізавана ўсё было, так, наўпрост сказаць. І што да нас, то мы разлічвалі на тую коаліцыю, якую мы стварылі у Віцебску, але там яны прэвентыўна затрымалі аднаго з такіх відавочных арганізатараў, хто мог бы арганізаваць людзей. А іншыя, маладзейшыя, ну, не мелі такого аўтарытэту, каб за імі пайшлі. І вось такі трохі адбыўся распад сіл на этой плошчы. Там нават прарасійскія сілы паспрабавалі давесці, значыць, Россия превыше всего. Але трэба сказаць, што іх спынілі. Вось без ніякай арганізацыі людзі самі спынілі. Вот відавочна, што ўжо гэтая тэза
толькі ў абдымку з Расіі у будучыні ўжо у нашым грамадстве не працуе. І гэта таксама станоўчы факт. Дякую вялікі. Ну, а ви тут як? Ви підтримаєте активістів? Для вас Куропати – це такий некий символ, некий знак солідарності. Як ви тут? Я заўсёды казаў, тому што маю такое перакананне, што без дзвюх рэчаў мы не здолеем збудаваць незалежную насамрэч дзяржаву. Гэта нацыянальная царква, беларускі бок, умоўна кажучы, супраць чаго стаяць на смерць, правда? Тут яшчэ нейкія падлажкі даюць, а што да царквы? Лукашенко сам стараўся, каб тут быў мясцовы галава царквы, мітрапаліт. Яго ёсць, ён поўны, але ні Пуцін, ніхто там не стаў яму спрыяць. І Москва паслала свайго наглядчыка, і тут на сённяшні дзень невідавочная для ўсіх, але ўнутры царквы, гэтай праваслаўнай маскоўскай, ідзе сур'ёзная барацьба. Там таксама ёсць нацыянальныя сілы і ёсць людзі, якія разумеюць, што без гэтага нашай незалежнай дзяржавы не будзе. І яшчэ адна, гэта сама нацыя, сам народ, ягоная гістарычная памяць. У нас доўгія гады просто беспамятства было, у нас не было там ні пра Вялікае княства літоўскае, ні пра пазнейшыя часы, я уже не кажу пра ранейшая гістарычная памяць, яна пачыналася з 17-го года. І не было нават этой не такой доўгай, даваенны час, военны, паваенны час. Так вось гэта ланцужок гістарычнай памяці, ён не можа перарывацца, разумееце? І прорвалася, увесь ланцуг распадаецца. Таму гэта таксама адна з абавязковых умоў існавання нашага народа і нашай нацыі. І за гэта трэба трымацца усімі сіламі. Я тут менавіта з гэтай прычыны. Дякую вялікі, дякую. Вось такім чынам тут у Куропатах прыходзяць вядомыя людзі з тым, каб, як вы чулі, як сказаў Владзімир Некляеў, такія вельмі не сёхвілінныя нейкія пытанні там ці салідарнасці падтрымаць, а вельмі у глобальным значэнні. То бок гэтае месца, гэтая акцыя абароны Куропатаў, яна мае вельмі значна большае значэнне, чым сам факт спынення будовы. Я таксама бачу, што тут зараз, акрамя гэтай моладзі, якая тут працягвае заставацца, ёсць людзі сталага веку, ёсць мясцовыя жыхары, і ёсць, як я ўжо сказала, вядомыя палітыкі, вядомыя праваабаронцы. Вот толькі што размаўлялі з Владзімірам Некляевым, а таксама бачу, тут ёсць Алесь Беляцкі. Мы праз колькі хвілінаў зараз падыдзем, паразмаўляем з Алесем, але засяродзім пакуль што сваю ўвагу на гэтым намётавым мястэчку. Бачым, што маладыя людзі тут грэюць гарбату у бочцы гонару, як яны называюць. Тое месца, дзе гараць дровы, дзе яны грэюцца, дзе ў бочцы гарыць гэты касцёр. Так у жартам сталі называць бочкай гонару. Той, хто сюды прыходзіць пагрэцца, той чалавек, які прыйшоў абараніць Куропаты і падышоў сюды пагрэцца. То бок гонар гэтаму чалавеку. Зараз моладзевыя актывісты тут застаюцца, а мы зараз будзем перамяшчацца далей па гэтаму месцу, па гэтаму лагеру, размаўляць з людзьмі, якія тут застаюцца, якія прыходзяць сюды. Вельмі шмат журналістаў, якія таксама размаўляюць з усімі актывістамі, якія размаўляюць з вядомымі палітыкамі, з блогерамі. Бачым тут такі вядомы блогер Анатоль Матолька, які зараз дае інтэрв'ю, які шмат
распавядае ў сацыяльных сетках пра гэтую сітуацыю, які шмат дае інфармацыі. Бачу вядомых экскурсаводаў, якія праводзяць экскурсіі па гораду Мінску, якія таксама тут знаходзяцца зараз у гэтую хвіліну. Вельмі шмат чырвона-белых сцягоў. Вот, калі пачыналі гэтую акцыю абароны, то быў адзін чырвона-белы сцяг над намётам. Зараз іх, вот тут я уже налічыла 6 сцягоў, якія прымацаваныя да дрэваў, да агароджы. Ну і бачым, што таксама тут стаяць крыжы, якія былі усталяваныя цягам выходных дзён. Гэтыя крыжы усталяваныя ў месцах ахоўнай зоны. Гэта мяжа этой ахоўнай зоны, безумоўна, засталася умоўнай, бо яна не была дакладна праведзеная, но тым не менш навукоўцы, археолагі вызначылі гэтую ахоўную зону, і вось гэтыя межы былі змененыя ў 2014 годзе. Аднесеныя бліжэй да Курапатаў, гэта ахоўная зона, но і тэрыторыя такім чынам апынулася нібыта годнай для будаўніцтва. Вот актывісты, грамадскія дзеячы лічаць гэта адным з фактараў незаконнасці гэтай будоўлі, што тэрыторыя ахоўнай зоны Курапатаў была змешчаная бліжэй да ўрочышча пасля таго, як спачатку была выдзеленая пляцоўка для будаўніцтва. То есть спачатку дазволілі будавацца, а пасля аднеслі межы ахоўнай зоны. Ну а ўвогуле актывісты і навукоўцы мяркуюць так больш глобальна, што не Курапаты знаходзяцца за вот этой кальцавой дарогай, пра што спачатку гаварылі будаўнікі, а кальцавая дарога прайшла праз Курапаты, што Курапаты самрэч знаходзяцца па абодва бакі гэтай дарогі, і калісьці, калі тут яе будавалі, то якраз што і былі парушаныя самі пахаванні. Ну, яшчэ хацелася бы паразмаўляць дзень добры з Алесем Беляцкім. Так. Вот тут спадар Владзімир Некляеў размаўляе з Алесем Беляцкім, перапынілі іхнюю гаворку, але таксама хацелася б яго меркаванне пачуць. Спадар Алеся Беляцкага. Я, наколькі помню, Алесь, вы былі абаронцам Курапатаў яшчэ ў 2001 годзе. У 2001 годзе мы назіралі, таксама як назіраем і зараз, за тым, што адбываецца зараз, і тады нам таксама прыходзілася скатывацца з гэтага адкоса ў той час, калі наступалі амапаўцы. Непасрэдна ў ланцугу мы не былі, але мы былі падчас гэтых чарговых перыядычных зачыстак, якія яны праводзілі. Так, я быў і бачыў гэта на свае вочы. Розніцу. Ці можаце сказаць, чым адрозніваліся тыя пратэсты ад гэтых? Ці ёсць на гэта ввогуле розніца? І дзе больш станоўчы момант? Там ці зараз? Мне здаецца, што памянялася грамадская атмасфера. Вось гэты неўлоўны момант змены, ён зараз адбываецца, хацелася, каб ён працягваў. Гэта мне ввогуле грамадская атмасфера апошняга года, апошніх месяцаў мне нагадвае то, што у нас было ў канцы 80-х, калі ўзровень страху ў грамадстве рэзка пачаў зніжацца, паглыбіліся эканамічныя праблемы, і людзі проста пачалі не баяцца вось гэтага ціску ўлады, адкрыта выказвацца супраць іх. І ўсё гэта сплялося разам. І дэмакратычныя пратэсты, і сацыяльныя пратэсты. І от мне падаецца, што тое, што адбываецца зараз у Беларусі, згадаем учорашнія мітынгі ў горадах, якіх іх не было ўжо па 25 гадоў. І вось гэтая акцыя і пэўна нерашучасць сілавых структур, это ўсё у нас ужо ў пэўнай ступені было. Натуральна, што прайшло 25 гадоў, нельга параўноўваць гэтыя часы, але штосьці падобнае вось у паветры ёсць.
Як вам падаецца, ці не ёсць гэта чарговым вітком спіралі гістарычнай, так? Гэта працяг можа быць які? Такое ж самае развіццё, кансервацыя і новы некалі ўздым праз 25 гадоў, ці гэта будзе рух наперад усё ж таки? Гэта паказвае тое, што ў прынцыпе грамадскую актыўнасць і жаданне людзей жыць па справядлівасці, бо тут мы выразна бачым такі вось адчайны ў пэўным сэнсе пратэст, які пачынала літаральна некалькі чалавек, які захапіла зараз сотні і сотні людзей, якія прыходзяць сюды, мяняюцца і назіраюць за гэтым, перажываюць за тым, што адбываецца. І мне здаецца, што калі не будзе рэзкага адкату назад, вось прыкладна тое, што мы таксама ўжо бачылі ў сваёй гісторыі, прыватнасці ў канцы 10-го года, то уладам прыйдзецца нейкім чынам адступаць і знаходзіць паразуменне з грамадскасцю, бо нельга ўвесь час трымаць людзей у страху і са скаванымі рукамі і нагамі. Спадзяванні якія больш вам падаецца? Паглядзім, ужо за гэтыя часы мы багата чаго бачылі, таму проста мы, канешне ж, спадзяемся на лепшае, ну а жыццё пакажа. Дзякуй, Лекі, дзякуй. Быў Алесь Бяляцкі з намі, які выказаў сваё гледжанне і сваё меркаванне вот на эту сітуацыю, якая ёсць. Ну, значна больш, чым на гэту сітуацыю, якая ёсць тут у нас у Курапатах, так? Ну, а зараз пакуль я бы хацела, каб гледачы і хто зараз глядзіць наш прамы эфір, я нагадаю, што ў эфіры Радыё Свабода і мы вядзем трансляцыю з урочышча Курапаты, дзе побач з урочышчам вядзецца будоўля пяціпавярховага будынку, офіснага будынку у межах ахоўнай зоны Курапатаў, якія былі змененыя незаконна, як кажуць актывісты і удзельнікі пратэсту. І пра гэта будуць сёння гаварыць у розных дзяржаўных установах, а ў гэтай хвіліны вы бачыце зараз такую выставу, умоўную выставу, дзе на плоце, які агароджвае гэтую будоўлю, размешчаныя партрэты закатаваных прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, палітыкаў, паэтаў, навукоўцаў, якія былі расстраляныя ў Курапатах. Гэтыя партрэты цягам выходных дзён вывесілі на плоце, які агароджваюць эту будоўлю побач з Курапатамі, вывесілі актывісты, каб те, хто прыходзяць, маглі бачыць, дзе спрабуюць весці будоўлю. Што стаіць за гэтымі Курапатамі, якія лёсы, якая гісторыя, і гэта яшчэ адзін шанец пазнаёміцца не толькі людзям, якія сюда прыходзяць, але і самім будаўнікам, якія тут шмат змагаліся з актывістамі і казалі, што, маўляў, жыццё працягваецца, і ўвогуле это месца вольнае ад пахаванняў. Розныя былі тут спрэчкі, апошняе слово ў гэтым мусіць сказаць людзі дасведчаныя і адказныя. Ну, а акрамя гэтай выставы, гэтымі днямі таксама такі адбываліся творчыя акцыі, я б сказала, як экскурсія па саміх Курапатах. Учора каля 50 чалавек прайшлі экскурсіі па Курапатах. Больш за 50 чалавек прайшлі праз Курапаты, праз экскурсіі, і самі удзельнікі нават расказвалі, што яны памятаюць пра Курапаты, бо многія былі мясцовыя жыхары, якія дзецьмі гулялі ў Курапатах, бачылі косткі, вот яны это ўсё учора распавядалі. А ўвечары тут адбывалася паказ дакументальнага фільма «Дарога на Курапаты». Дарога на Курапаты, дзе мясцовыя жыхары. На той час, калі здымаўся фільм, былі жывыя мясцовыя жыхары, якія распавядалі. Добрый день. О, Анатоль Матолька, я только Еще раз. Ну все, вот после Анатолия я уже даже не знаю, что сказать. Да, я перепрошаю. То называйтеся самі, ведаеце. Ну так здараецца, што ад вялікай колькасці значных асобаў бывае просто памутненне такое, знаете. Таму я перепрошаю, прошу, каб вы самі назваліся.
Антон Матолька, доброе утро. Антон, вельмі прыемна. То вы раскажыце, калі ласка, вы вельмі вядомая асоба у колах В інтэрнэту. очень узких колах интернет-супольности, это так. Ну, ваша оценка вот этой ситуации, вы тут чему? Ну, я вот приехал кофе выпить дармового. Неделю назад никто и не мог представить, что группа отморозков в количестве, наверное, 5 человек что-то, чего-то вышло, зачем-то кричат, и как обычно. Но на самом деле, действительно, неделю назад, когда Дашкевич с ребятами пришли сюда, никто и не мог, наверное, представить, по крайней мере, я смотрел на то, что происходит, и не знал вообще, к чему это выльется. Что вот пройдет неделя, и под аплодисменты строители, это я уже смотрел в машине по дороге сюда, не за рулем, строители будут выносить свои вещи и говорить, что сегодня стройки не будет. Я был очень удивлен ночным нападением на лагерь ребят. В 4 утра, это по старой доброй традиции, когда в ночь с 23 на 24 марта 2006 года просто буквально там за час вынесли лагерь на площади Октябрьской, которая Калиновского в те дни называлась и до сих пор в памяти у многих. И я очень рад, на самом деле, что вот в 8 утра мы видим действительно людей, которые пришли поддержать, боясь того, что действительно с утра придут люди и начнут опять не стройку, а начнут обычные строители, а мы видели, что вначале были действительно не переодетые сотрудники милиции. А обычные строители будут нападать на тех, кто пытается защитить эту стройку. Очень рад, что благодаря всей этой ситуации тема Куропаты, тема сталинских репрессий действительно поднимается у нас по новой волне, и очень хочется, чтобы все это закончилось, не вот просто закончилось, отменилась стройка, виновные были наказаны и так далее, а чтобы действительно поднимался более глобальный вопрос про подробное изучение истории Беларуси до 1941 года, а не как у нас принято, что Беларусь началась только с начала Великой Отечественной войны. Поэтому посмотрим. Все это зависит и от нас, и от вас, и от людей, которые пришли сюда. Поэтому спасибо, что освещали. На самом деле видео, вы видели количество людей, которые смотрели онлайн, вы видели количество реакций на материалы. И именно благодаря журналистам, опять же, огромное спасибо, что вот именно оперативно была дана информация по Куропатам и по защитникам, и по самой информации, что такое Куропата. Это очень важно. Дякую велике. Антон, а от ви часто, як я вже сказала, і всі ведають, що ви відомий блогер, і шмат працюєте у сітках інтернет. Яка реакція інтернет-супольності на цю ситуацію? Поначалу, действительно, как я и сказал, какая-то группа неопознанных личностей, и все кричали, они хотят себе набить политический капитал. Ребята, какой политический капитал может набить группа из 5 человек, стоящая под национальным флагом возле Минской кольцевой автодороги? Давайте серьезно подумаем. Потом спасибо архитектору Илье, который написал довольно-таки подробный пост, который можно было просто использовать вот этим всем критикам, не знаю, комментаторам, флудерам, которые пытались отвести от основной темы посты, задавая странные вопросы, а что делается, а что там, а зачем, который просто показал архитектурные нормы и какие нарушения, возможно, были сделаны, потому что была проблема, что даже документы не все были вообще в публичном доступе. Поэтому реакция, как обычно, кто-то за, кто-то против, кто-то флудит, кому-то платят за это деньги, чтобы флудить, не знаю, как правильно. Поэтому реакция больше о том, что действительно люди не знают, что такое Куропаты, и очень хотелось бы, чтобы вот эта информация, она потихонечку продвигалась. То есть не надо наскоком, не надо так резко, но объяснять хорошая идея с портретами, хорошая идея рассказывать, надо это продолжать. Дякую велике, дякую. Антон Матолька ізноў нас вярнуў да таго, пра што мы размаўлялі, пра вот эту выставу і пра тую экскурсію, якая учора адбывалася ў Куропатах, і пра той прагляд фільма. То бок, сапраўды было бачна, што людям это цікава, што у людзей ёсць недахоп у этой інфармацыі, што вельмі многія цікавяцца. Я ўчора на свае вочы бачыла, калі жанчына стаяла, плакала, глядзячы гэты фільм. Потому что там были такие аповеды мясцовых людей, вельмі кранальныя, вельмі жорсткія, вельмі цяжкія. І
тому я думаю, что кого эта тема цікавить, то ну, есть шанс знайти этот фильм у сетах інтернету, він є на сайті Радіо Свобода, є шмат літератури на эту тему. Тому, кого эта тема зацікавить, то інформацію можна знайти. Ну, тим часом ми будемо зараз ходити по містечку, знайомитися з людьми, бо тут люди є вельми цікаві і симпатичні. Ну, от ми бачимо, я так розумію, мама з дочкою, напевно. Будемо знайомитися. Добрий день, порозмовляємо з вами. Так, коли ласка, добрый день. Ви прийшли з ким? Сябровкою з дочкою? Нет, это моя дочка. Це ваша дочка. Откуль ви сюди приїхали? Как з Веснянки. З Веснянка. Ви адмыслова прийшли на заклик прийти у 8, ці ви ввогуле ведаєте? Адмыслова на заклик і ввогуле ведали, але ранее не могли, тому що були не у Менску. Ось так, да? Тобто, як тільки з'явилася можливість, то одразу прийшли. Чому для вас це місце? Це наша історія, тому що її нельзя повторити. Як ви от оцінюєте, ну я не знаю, може бути, вот этой силы, ці готові підходити ви так само от самі, може ваші знайомі? Так, я чекаю своїх сябровок, приятелок своїх чекаю, і так завсюди я готова і у ніч вийти. Навіть так, да? Так. Ну, а зараз ви з дочкою чому? Каб я наведала, і каб гэта было не толькі, ну, ведаеце, такія урачыстыя гімны і так, і школьная гісторыя, а каб яна сапраўды ведала, што адбывалася ў нашай краіне. Сапраўды ведаеш што-небудзь про Куропаты? Нет, только сегодня узнала. Завидалась. Хотіла б ведаць, так? Зрозуміла. Добре, дякую вам велике. Дякую. До побачення. Ось бачимо, що приїжджають люди з різних городів Менську сьогодні, але цягом виходних тут було шмат людей з інших городів, які приїжджають, адмыслова підтримати протестовців, побувати у Куропатах, поклонитися цьому місцю. Ну вот только что мы размовляли с людьми молодыми, а зараз тут побач з нами человек уже сталого веку, поразмовляете з нами, журналисты. Ну, откуда вы сказали? Радио Свобода. Радио Свобода. Паскудное, между прочим, радио. Ну, Чому? Ну, потому что душите национализм у нас. Як ви сказали? Душите национализм у нас, а у нас как раз национализма не хапает. Если бы у нас был развит национализм, здесь было бы здесь даже больше людей. Ну, як вам сказати, ми не душим, не підтримуємо націоналізм. Вы душите. Я сколько туда не напишу, если один комментарий пройдет, это хорошо, а остальные все режут. Ну, гэта асобная гаворка. Давайте мы зараз все ж таки поговорим про Куропаты, так? Ви ці місцевий чоловік, ці ви не місцевий чоловік, і от що думаєте про те, що тут зараз відбувається? Ну, что я думаю? Я думаю, мало народу, конечно. Если было бы больше народу, было бы лепей. Что еще думаю? Ну, это героические хлопцы, героическая молодь. Но боюсь, что они ничего не зробят, когда почнется у нас оккупация или аннексия, то их просто пересадят за несколько дней до аннексии. И такие, как Шуневич, тут наведут свой российский порядок. Ну, вот так вот, что я думаю. Я вот сидел дома, потом мне совесть стала грызть, я вот пришел сюда, хотя мне вот этот вот остеохондроз последние месяцы сильно пригнетает. Так что вот Радио Свобода, это нехороший сайт. Ну, але ж бачите, ми тут працюємо в цьому місці. Ну, что вы працуете? Вы не робите главное, вы не поднимаете национальное в народе, а это самое главное. Когда у нас разовьется национализм, то все пойдет, как у всех народов инших. Сама Белорусщина забивает национализм, потому что она вызначает наш народ как отросток русской нации. Есть русские, есть белые русские. И все это забивает людей. Ви лічите, вот эту ідеологію, это хто просовує? Вот, про те, що ви зараз сказали, хто просовує эту ідеологію? Белорусщина?
Или кто? Нет, вы кажете, что российская это основная, белорусская нет. Так кто просовывает такую идеологию? Просовывает? Так, так. Я просовываю. Я один из идеологов литвинства, литовкости. Добре, а скажіть, будь ласка, от ви кажете, що вельми легко можна, гэты лагер там зламаць, супраціў зламаць, так, нейкі наступ зламаць. То есть вы не верите в тое, что громадство может отстоять себя? Ці як? Не, видите, теперь тоже эта улада уже, мне кажется, она несколько колеблется. Может, она отступит. Хотя для нее это вельми дрэнный шлях, если она отступит один раз, то покуль они вот не хотят отступать, хотят все время перемагать, показывать свою владу. Поэтому надо смотреть в корень. 150 лет Белорусщины прошло, и нация не сформовалась. Вот это самое страшное. Нации-то нет у нас. Это канчатковый дыягноз, ці приговор, як тут сказать, а ці все ж таки сподівання есть, як вы думаете? Я был недавно я сам в БНФ с 89 года, хотя я родился не в Беларуси, я выховался в России. Вот, я недавно зашел в БНФ, и там было у них нечто собрание Рады районной. У них там была программа их что-нибудь уступать. Какие они там хотели обсудить питания. Так я начал им говорить, что то, что вы делаете, вы уже делаете годов 20. Пока не будет у нас нации, не будет национальной солидарности. А национальная солидарность у нас, нация не возникает, потому что Белорусщина не дает ей сформоваться. Как они начали все это обмерковывать, как они закинули всю свою программу, 2 часа мы кричали друг на друга, и женщина среди них нашлась, которая стала мне подпевать. Потом старшиня мне все руки пожали, взяли у меня паперы за литвинство. То есть я так понял, что люди начинают уже разуметь, что что-то с нашим народом робится не то. Поэтому я вот пропихиваю литвинство. Мое прозвище Бич. А на белорусском партизане там у меня ник Прус. Прус это, я взял себе такой ник. Вот так вот. Дякую, велике, дякую. Різні міркування, бачите, існують відносно праці і тих же самих СМІ, і вот этой громадской активности, натурально, колькі людей, толькі міркаванню. Тим часом намётаве мястэчак працягвае жыць, і, як кажуць грамадскія актывісты, абаронцы курапатаў, актывісты гэтага мястэчка, яны будуць тут трываць да поўнай яснасці і пэўнасці адносна будаўніцтва. Сёння адсюль ніхто не сыдзе, ні цягам дня, ні цягам начы, так як і абяцалі. І заўтра на 8 ранку поўная мобілізацыя па-ранейшаму. Вы ж зараз Дміцер Дашкевич з актывісты пайшлі на будаўнічую пляцоўку з бел-чырвона-белым сцягам, каб там пафатаграфавацца. Дзеля гісторыі трэба спадзявацца. Вось той гістарычны трактар ужо, дзе Дміцер Дашкевич учыніў акцыю пратэсту, знаходзячыся на яго даху з бел-чырвона-белым сцягам, калі... Давай ты будешь сигарету. Кидай, я тебе хочу доказать, кому треба там, историю там писать, Ще колькі дзён таму, літаральна ў пятніцу, тут трывала такая акцыя пратэсту. А зараз уже адбываюцца фотаздымкі на памяць для гісторыі на месцы пратэсту. Артем, ходи сюда. Живи, народ! Живи! Бульдозер наш. Все. Нормально. Смотри, можно селфи робить там самостойно.
Красота, блин. Просто красота, да? Так. Сапраўды тут падзеі адбываюцца вельмі імкліва. Яшчэ літаральна, як я ўжо кажу, 3 дні таму яшчэ ніхто не мог такое ўявіць, што ўжо тут спакойна экскурсія адбываецца па тэрыторыі будаўнічай пляцоўкі. Тым часам будаўнікі яшчэ не ўсе сышлі з пляцоўкі, яны тут знаходзяцца на пляцоўцы, але яны нават не падходзяць, не размаўляюць з актывістамі, а яшчэ 3 дні таму проста актыўна з імі змагаліся, выкідваючы іх з гэтай пляцоўкі. Ось так зараз выглядае будаўнічая пляцоўка, тэхніка стаіць, наведзеныя рыштункі будаўнічыя. Будаўнікі таксама ёсць на пляцоўцы, але яны ніякіх работ тут не праводзяць. А это все той, кто свистнул? Не, сегодня так. Далее уже все. Нарешті ми познайомилися. Многія прысутныя тут на этой будаўнічай пляцоўцы, дакладней у намётавым мястэчку, заходзяць на будаўнічую пляцоўку, каб паглядзець, што там адбываецца. Я мушу сказаць, што зараз у гэтыя хвіліны тут дастаткова спакойна. І ўжо, як казалі самі грамадскія актывісты, лідары, Павел Севярынец, Зміцер Дашкевіч, што ўжо сёння днём о 14 гадзіне там будуць перамовы ў адміністрацыі раёна. Увесь гэты час намётавы мястэчак будзе заставацца на месцы, актывісты будуць заставацца на месцы, чакаючы рашэння ў нейкіх адміністрацыйных структурах. Яны заклікалі актывістаў прыйсці туды, падтрымаць іх, каб таксама паказаць чыноўнікам на месцы салідарнасць у абароне курапатаў. І мы на гэтую хвіліну закончым нашу трансляцыю, каб працягнуць яе ў тыя моманты, калі будуць прымацца нейкія рашэнні. Ці калі тут будуць адбывацца нейкія надзвычайныя падзеі. Будзем спадзявацца, што цягам дня яны не будуць адбывацца, што тут усё будзе спакойна. Мабілізацыя абвешчана на 8 ранку заўтрашняга дня на выпадак таго, калі адновяцца работы. Але на гэтую хвіліну мы сваю трансляцыю перапыняем. Сачыце за нашым інтэрнэт-сайтам Радыё Свабода, за нашими сторонками в социальных сетках. Все подробязности того, что тут сегодня будет днем, вы таксама зможете поглядеть у вечерней справаздачи, у адмысловай праграме, якая будзе штовечар выходзіць на Радыё Свабода. А на гэту хвіліну я з вами развітваюся. З вами была Галіна Бакунчык. До новых сустрэч.